На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей дня. Вітаю вас! Сёння 30 жніўня. У сённяшнім выпуску калейдаскопа. Найлепшыя спосабы незабыўнага адпачынку. Варыянты выдатнага баўлення часу ля экранаў тэлевізараў ад нашага тэлеканала. Сустрэча з мастацкім кіраўніком і галоўным дырыжорам канцэртнага духавога аркестра горада Гомеля Максімам Расоха. Не пераключайцеся. Кожны год у першыя выхадныя верасні беларусы аддаюць даніну павагі продкам, якія стварылі фундамент беларускай адукацыі і пісьменнасці. Дзень беларускага пісьменства – адно з самых яркіх культурных свят Рэспублікі Беларусь, якое адзначаецца на самым высокім узроўні. Сёлета ўжо ў трэці раз яго прымае старажытны Полацк. У рамках свята ўпершыню праводзіцца рэспубліканскі творчы конкурс юных чытачоў «Жывая класіка». І ўжо традыцыйна адбудзецца ўрачыстае знагароджанне пераможцаў конкурсу на лепшы літаратурны твор года. Нацыянальнае свята прысвечана 500-годдзю беларускага кнігадрукавання, 135-годдзю з дня нараджэння Янкі Купалы і Якуба Коласа. Юбілей адзначыць і сам горад. Полацку споўніцца 1155 гадоў. У святочныя дні эфір калейдаскопа будзе цалкам прысвечаны падзеі. Творчая брыгада праекта завітае на максімальную колькасць мерапрыемстваў, запланаваных у горадзе з нагоды свята, і падрабязна раскажа і пакажа ўсё, што адбываецца на шматлікіх пляцоўках. На тэлеканале «Беларусь-3» у вас будзе магчымасць паглядзець урачыстую цырымонію адкрыцця, а таксама цырымонію ўзнагароджання пераможцаў нацыянальнай літаратурнай прэміі. Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры і Рагачоўскі музей народнай славы запрашаюць пазнаёміцца з літаратурна-мастацкай экспазіцыяй «Краіна мястэчкаў» Анатоля Каплана. Экспазіцыя дае магчымасць зазірнуць у свет беларускага мястэчка і адчуць пяшчоту і замілаванне, цеплыню і супакаенне. Свет мястэчка даўно знік, але варта пабачыць работы Анатоля Каплана, разгарнуць кнігі Змітрака Бядулі, Кузьмы Чорнага і іншых пісьменнікаў першай паловы 20-го стагоддзя. Як адразу адчуеш, што гэты свет стаіць у нас перад вачыма і дыхае жывым чалавечым цяплом. Плача і смяецца, мітусіцца ў тлуме базараў і марыць усім сэрцам аб шчасці. Усё свядомае жыццё Анатоль Каплан пражыў у Пецярбургу, але на творчасць яго натхнялі ўспаміны дзяцінства, якія назаўсёды захавалі самыя дробныя дэталі местачковага побыту. Твары шматлікіх сваякоў, суседзяў і сяброў. Сярод мастацкіх работ, якія прадстаўлены ў экспазіцыі, гэта цыкл афортаў, прысвечаных яго роднаму гораду Рагачову. Пазнаёміцца з творчасцю мастака можна да 29 верасня. Тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў для сваіх гледачоў культурна-пазнавальна-забаўляльнае гастранамічнае шоу «Беларуская кухня». Што такое языкі ў вушах? Якія языкі і чаму яны з вушамі? Прапаную не займацца гаданнем, а паглядзець перадачу «Беларуская кухня». Эфір 31 жніўня ў 12 гадзін 20 хвілін на тэлеканале «Беларусь-3». Самый отказный момент. Язык закручивается ў вуха. Я адразу сюды і бяру яго. Оп! Ось так. Выстава майстра нацюрмортнага жанру, лаўрэата дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь Святланы Катковай «Спатканне» арганізавана ў мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага. На ёй прадстаўлена больш за 70 твораў жывапісу і графікі вядомай мастачкі. Жывапіс Святланы Катковай відовішчны, дэкаратыўны, у ім перабольшваюць чыстыя каляровыя адценні. Мастачка любіць пісаць кветкі, якія квітнеюць усімі адценнямі пачуццяў і эмоцый. Таксама ў нацюрмортах мы знаходзім побытавыя прадметы, прыгожую тканіну і дываны, посуд, фрукты, хатніх жывёл, птушак. Тут і стары буфет, і свечкі, і рэчы пад вітражным святлом. Гэта чароўны, жывы, паэтычны свет, да якога больш падыходзіць тэрмін «ціхае жыццё». Выстава працуе да 3 верасня. Новы джазавы сезон у Мінску адкрывае прэм'ера «Шэдэўры джаза». У Палацы прафсаюзаў на працягу 2 дзён адбудзецца канцэрт нью-ёркскай дзівы Дэбары Дэвіс і знакамітага пецярбургскага квартэта «Шэдэўры джаза». Дэбара – пасол джаза ААН. Яе з аншлагамі сустракаюць лепшыя сцэны свету. Аўтарытэтнае выданне называюць яе лепшай джазавай вакалісткай. Яе рэпертуар уключае мноства вядомых джазавых стандартаў – балады, блюзы, лацін-джаз, свінг. Канцэрт вялікай спявачкі – падарунак джазавага абанемента 2017 зоркі сусветнага джаза, арганізаванага джаз-клубам Яўгена Владзімірава.
Марк Шагал «Колер любви» – так называется выстава, якая разгарнулася на плошчах Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. На выставе прадстаўлены 24 літаграфіі з калекцыі музея Марка Шагала ў Віцебску і знакаміты партрэт мастака Пэнзля, яго настаўніка Пэна са збору Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі. Літаграфіі былі зроблены Шагалам як ілюстрацыі да розных выданняў, прысвечаных яму самому. Адсюль увесь найбагацейшы шэраг сюжэтных тэм, што адрознівае творчасць мастака. Пейзажы Віцебска, Парыжа, закаханыя пары, маці і дзіця, фантастычныя істоты, сімвалічныя жывёлы, музыканты і, вядома, вобраз самога майстра. Выстава «Марк Шагал. Колер любви» адкрывае юбілейны 130-й год з дня нараджэння Марка Шагала. Яна з'яўляецца першай часткай года Шагала ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. Выстава экспануецца да 12 верасня 2017 года. Эпоха, час, будынак – так называецца экспазіцыя музея гісторыі рэлігіі Гродна, якая размясцілася ў галоўнай частцы палаца, у якім і знаходзіцца музей. Прысвечана яна ўладальнікам палаца і гарадскому побыту 19-20 стагоддзяў. Прадметы побыту розных эпох на выставе аб'яднаныя ў тэматычныя блокі. Экспазіцыі прысвечаны палацавым інтэр'ерам, сямейным, рэлігійным традыцыям, ладу жыцця і захапленням нашых продкаў. У адной з залаў анфілады экспануюцца прадметы мэблі 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў, партрэты, гадзіннікі, патэфон, посуд, старыя газеты і часопісы, арыгінальныя ўзоры рукадзелля, паштоўкі, вееры, парасоны і малыя скульптуры. Асобная зала прысвечана паломніцтвам, у які адпраўляліся гараджане ў мінулым. Захаваліся сувеніры, прывезеныя больш за 100 гадоў таму з Афона, Кіева-Пячэрскай лаўры, Рыма і Індыі. Выстава жывапісу, графікі, габелена і керамікі вядомых беларускіх мастачак «Сама Тайм» працуе ў сталічнай арт-гасцёўні «Высокае месца». Лета – гэта цёплыня пачуццяў. Менавіта пра гэта апавядае праект, які аб'яднаў больш за 20 таленавітых жанчын-аднадумцаў, мастачак, якія гатовы і жадаюць падзяліцца з навакольным светам сваёй творчасцю. На выставе прадстаўлены работы Аллы Масіенкі, Валянціны Ваньковай, Зоі Ліцвінавай, Марты Шматавай і іншых таленавітых жанчын. Захапіцца іх творамі, паглыбіцца ў багаты і цікавы ўнутраны свет можна да 3 верасня. Адарваныя ад свету 7гадовы хлопчык і 6 дарослых жывуць у запаведным лесе. Хлопчык адзінокі, бацькоў замяняе яму знаўца народных паданняў стары мамун. Свет сказанняў і прыгожых легенд, якія прагна ўпітваў уражлівы хлопчык, прыходзіць у супярэчнасць жорсткай рэальнасцю свету дарослых людзей, занятых уласнымі праблемамі. Пра гэта гаворыцца ў савецкім мастацкім фільме, пастаўленым на кінастудыі «Кіргізфільм» па аднайменнай аповесці Чынгіза Айтматава «Белы параход». Фільм можна паглядзець у эфіры «Беларусь-3» заўтра, 31 жніўня, ў 22 гадзіны 35 хвілін. Прымеркаваны паказ да Дня незалежнасці Кыргызстана. А дед мне купил портфель. Давай с тобой поиграем в школу. Я буду твоим учеником, а ты будешь учительницей. Тише, ты дядя Раскол разбудил. Працягваем агляд тэатральных прэм'ер новага сезона. Сёння ў аглядзе Нацыянальны акадэмічны вялікі тэатр оперы і балета і Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі. Парад прэм'ер тут адкрые 6-я па ліку рэдакцыя «Травіяты» Джузеппе Вердзі ў пастаноўцы латвійскага рэжысёра Андрэйса Жагарса. «Травіята» адкрые 85-й юбілейны сезон 8-10 верасня. У сярэдзіне кастрычніка публіцы прадставяць балет «Карсар» у пастаноўцы Вячаслава Хамякова. А крыху пазней чакаем новую «Тоску» і «Багему». Падарункам для публікі, напэўна, стане балет «Анастасія» на музыку Вячаслава Кузняцова ў пастаноўцы Юрыя Траяна. Акрамя таго, у рабоце знаходзіцца пастаноўка «Саламея», так казаў Заратустра. Сачыце за афішай і не прапусціце адмысловыя пастаноўкі. Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі таксама рыхтуецца вітаць прыхільнікаў драматычнага мастацтва. 28 і 29 верасня чакаецца прэм'ера спектакля «Бетон» у пастаноўцы Яўгена Карняга. Бліжэй да зімы тэатральны мэтр Александр Харцуў паставіць 2 спектаклі. Камічную фантазію «Пакуты разважнага» па п'есе Сергея Рубе і з вучылішчам Андрэя Іванова, вядомую гісторыю пра дэманічнае абаянне студэнткі ПТВ і яе фатальнай ролі ў жыцці выкладчыка філасофіі. Парадуе навінкай тэатральны прадзюсар і рэжысёр Сара Токіна. Яна працуе над спектаклем «Москаў дрымінг» ад драматурга Віталя Каралёва. На чарзе цікавыя пазнавальна-забаўляльныя навіны, якія адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У Лос-Анджелесе марожанае перайшло на цёмны бок. У адным з кафэ халодны прысмак прапаноўваюць ва ўсіх адценнях шэрага і ў вугальна-чорных вафельных шкляначках.
Новое темное мороженое у Лос-Анджелесе стало хитом у социальных сетках. Я тут у першы раз, і мне вельмі падабаецца. Унікальнае месца. Я ўбачыў яго ў Інстаграм, захацеў прыйсці, і вось я тут. Яно апанавала сацыяльную сетку. Мы ўбачылі, што гэта ў Лос-Анджелесе, і вырашылі прыехаць. Ехаць каля гадзіны, таму ўсё атрымалася. Свой колер мороженое атрымлівае дзякуючы актываванаму вуглю. Зверху можна ўпрыгожыць какосавай стружкай, разнакаляровай пасыпкай, печывам ці шакаладным крэмам. Амаль кожны наведвальнік не прапускае магчымасці зрабіць фота з незвычайным мороженым і выкласці на сваю старонку ў сацыяльных сетках. Дзякуючы гэтаму папулярнасць кафэ расце, а чарга пачынаецца яшчэ на вуліцы. Цёмнае мороженое распрадаюць ужо ў першыя гадзіны пасля адкрыцця. І яшчэ сёння адзначае юбілей музыкант і дырыжор, стыпендыянт спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі, лаўрэат міжнародных конкурсаў і фестываляў, мастацкі кіраўнік і галоўны дырыжор духавога канцэртнага аркестра горада Гомеля Максім Расоха. Мы не маглі абысці ўвагай значную падзею і сустрэліся з творцай, каб павіншаваць са святам і пагутарыць пра жыццё ў творчасці. Максим, здравствуйте. Телеканал «Беларусь-3» поздравляет вас с юбилеем. Руководитель и дирижер 6 музыкальных коллективов, 4 из которых созданы лично вами. Не ошибусь, если каждый свой день рождения вы желаете себе, чтобы ваши собственные сутки длились как можно дольше. Ну, конечно, потому что все-таки день рождения хочется отметить, тем более мы отмечаем с друзьями, которые играют в этих коллективах, так что мы с ними не расстаемся даже в праздники. Вы музыкант, ваш профессиональный инструмент – чарующий гобой. И все-таки дирижирование, хотя и творческое, но все-таки руководство. Наверняка идет в ущерб возможности играть самому. Скучаете по гобою? Не скажу, что я скучаю, потому что гобой – это один из инструментов. То есть есть человек с своими мыслями, какими-то планами, идеями, реализациями. И вот в гобой, дирижирование, либо ведение концерта, даже педагогическая деятельность – это вот те средства самореализации. Когда я играю на гобою, то я играю так, как я чувствую, так, как я хочу. Когда я дирижирую, я также дирижирую так, как я хочу, и добиваюсь этого. Когда я что-то рассказываю на концерт, соответственно, я то же самое делаю. Я рассказываю то, что я хочу рассказать. И когда занимаюсь с ансамблями в школе детскими, то делаю то же самое, что я хочу, и от них добиваюсь этого. Так что это одно из средств самореализации. А как открыли в себе талант организатора? Так получилось, что еще в консерватории мы занимались камерным ансамблем, свой коллектив для себя в удовольствие репетировали. Я тогда начал уже создавать аранжировки для ансамбля, писать музыку, скажем так, и уже выпустившись из консерватории, сев в оркестр, решил продолжить это дело, и мы создали коллектив, свой квартет «Ривьера», который уже 11 лет существует. И для меня это была творческая лаборатория, и как и в творческом плане, так и в общении с людьми. Мы уже с ребятами и ссорились, и мирились, прошли очень много. Поэтому, учившись на одном коллективе, вторые коллективы и третьи появлялись уже сами собой. Я знал, что делать, как делать. Так что это первый коллектив, это всегда школа. Какую музыку стараетесь представлять слушателям? Как бы это ни звучало так очень ярко, но, конечно, музыку белорусских авторов, в частности, музыку Евгения Глебова. Также музыка Иоганна Штрауса, музыка Дмитрия Шостаковича, целые программы. Те композиторы, которые близки мне по духу. Вот я назвал 3 композиторов. Ну и остальную музыку тоже. Не так давно вы возглавляли концертный оркестр «Немига», а сейчас являетесь художественным руководителем и главным дирижером концертного оркестра города Гомель. Должен сказать, что каждый новый коллектив – это как новое дитя. Ты должен к нему найти свой подход. Кто-то за конфетку, кто-то за хорошее слово, очень сложно. И ты должен понять, это время надо, полгода, чтобы ты почувствовал, чтобы тебя приняли, увидели, кто ты, что ты себя представляешь. Я такой человек, что я на словах очень мало люблю говорить, что вот так, вот так, вот так. Я делами показываю. Коллектив уже побывал в городе Минске. Концерт был по случаю Дня независимости государства Израиля с участием посольства государства Израиля в Беларуси. Так что, в принципе, коллектив развивается, и есть положительные тенденции, самое главное. Ну и, конечно же, хочется спросить о творческих планах на юбилейный год. В октябре мы открываем сезон. Это у нас «Штраус на бис», наша самая любимая программа. Потом у нас в ноябре «Мелодии еврейского местечка» мы даем. В
В декабре у нас сразу 3 концерта. Это рождественский джаз, большой рождественский концерт и также новогодний концерт у нас будет. Максим, спасибо вам большое. Еще раз поздравляем вас с юбилеем и, конечно же, желаем вам неиссякаемого творчества. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. До сустрэчы!